Дарагія парафіяне, паважаныя бацькі і хросныя, умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, слухачы нядзельнай пропаведзі. У акламацыі перад сённяшняй Евангеліі мы пачулі словы: «Зерне – это Слово Божие, сеятель – это Христос. Кожны, хто знойдзе яго, будзе жыць вечна». І мы ведаем, што глеба, на якую сеецца Слово Божие, на якую Христос сеет, это наше сердце, это наша душа. У Слове Божьем мы ведаем, што валадарства Божае будуецца якраз такі на духоўных каштоўнасцей, не на матэрыяльных, не на целе. Бо нават святы Павел, апостол, сёння ў другім чытанні ў пасланні да карынцянаў нам прыпамінае: маючы упэўненасць у кожнай хвіліны, ведаем, што калі прысутнічаем у целе, мы далёка ад Пана. Мы ўсведамляем сабе, што ў целе мы абмежаваныя. Да? Бо паступаем мы толькі паводле веры, а не дзеля бачання. Духоўны свет мы не бачым. Але, маючы ўпэўненасць, мы больш хочам пакінуць цела і пасяліцца ў Пану. Бо вера нам кажа, да, што тое, што духоўнае ў нас, наша сутнасць, наша душа бессмертная, толькі яна можа пасяліцца ў Пану. У целе мы абмежаваны. І цела якраз такі нас пастаянна як бы прытармажвае ў духоўных справах, таму што наступствы граху – это першае вялікія перашкоды, якія сатана выкарыстоўвае супраць нашага збаўлення, вось это пажадлівасць цялесная. Пажадлівасць цялесная. Таму хрысціянін не жыве паводле цела. Канешне, мы ядзім, мы спем, мы карыстаемся з матэрыяльнага свету, бо мы ў целе, не? Але гэта не галоўныя прыярытэты для хрысціяніна. Бо Пісанне кажа, хто сее ў целе, пажне ў целе. Што пажнеш у целе? Смерць. А хто сее духоўнае, духоўнае пажне. І хацеў бы пра вось гэтыя перашкоды. Да? Першая перашкода, дзе злы дух, яшчэ раз паўтару, выкарыстоўвае супраць таго, каб Слово Божае засеялася у глыбіні нашай душы, это пажадлівасці цялесныя. Мы павінны працаваць, мы ўсведамляем сабе, што цела сапраўды дае нам моцна знаць о сабе. Не? І у справах усіх пачуццяў чалавека, да? Ежы, піці, зроку, іншых, да? Вось, ну, мы маем слабасці рознага роду. І калі мы не працуем духоўна над гэтым, калі чалавек не апаноўвае сваіх змыслаў, пачуццяў, да, то ён можа стаць іх рабом. У любой сферы. Не? У любой сферы. Таму важна, каб мы карысталі з усіх дарог Божых, якіх нам Касцёл дае. Да? Святыя сакраменты, пакаянне, да? Глыбокае пакаянне, кардыятэрапія, праца над сэрцам. Чаму мы гэту працу робім? Это глыбокія справы. Да? Мы пытаемся пры дапамозе Божага святла заглянуць у мінулае, у нашае сэрца, у нашу сутнасць, там ад дзяцінства. Да? Каб паглядзець, дзе знаходзяцца раны, якія злы дух можа выкарыстаць і закрыць наше сэрца на прыняцце Слова Божага. Госпадзі, асвячай нас, дай нам пазнаваць, да, пазнаваць глыбіню нашага сэрца, таму што сэрца – это тайна, таямніца. Но хто з вас ведае сваё сэрца? Не. Это настолько глыбіня, таму што сэрца – это цэнтр душы. І ад працы духоўнай, ад працы над сэрцам залежыць, насколькі Слово Божие засяляецца там, да, і прыносіць адпаведны плён. Самога працэсу мы не назіраем. Сёння Христос у Евангелии про это кажа, да? Вось, што валадарства Божае нібы чалавек, што кідае зерне ў зямлю і спіць, і ўстае ноччу і днём, а як зерне ўзыходзіць і расце, ён не ведае. Бо зямля прыносіць плён сама па сабе. Да? То есть гэты працэс узрастання мы не кантраліруем. Якая наша роль? Праца над глебай, праца над сэрцам. Мы Слова Божае пастаянна чуем. Не? Мы, практыкуючыя католікі, якія ходзім, молімся, слухаем пропаведзі, чытаем Біблію, пастаянна Гасподзь сеіць у наша сэрца. Але насколькі яно там засяляецца і насколькі працуе і 30-кротны, ці 60-кротны, ці 100-кротны плод прыносіць, гэта залежыць ад мяне асабіста, ад маёй працы над сэрцам. Многія людзі, ну, не ўсведамляючы сабе, паддаюцца гардыні. Чаму Маці Божая, увага, чаму Маці Божая вучыць нас паслухмянасці і пакоры волі Божай? Таму што гардыня — гэта вялікая перашкода, якая не дазваляе чалавеку прыняць Слова Божае з пакорай. Мы зачастую бунтуемся супраць слова. Не, я чую Евангелие, да, Слово Божие як меч пранікае, да, але я бунтуюся, я не прымаю, я отторгаю. Злы дух мне кажа: «Не прымай. Не прымай слово, это тебе не касается. Это касается он Валеры, Тани, соседа твоего, пробашча твоего, там, да, или кого-то там, а тебе оно не касается. Ты не слухай». Слово найперш тебе касается. У першую чаргу. Але гардыня, да, брак пакоры. Не прымаю слова. Не прымаю. Да? Многія не прымаюць слова. Это, як Езус кажа, слово, якое я кажу, не месціцца ў іх. Не месціцца. А чаму не ўмесціцца? Потому что гардыня. Трэба маліцца і Багародзіцы прасіць. Чаму мы чытаем пра Маці Божу? Марыя прымала і разважала Слово Божае. Не разважала. Прымала і разважала. Што б ёй Господь не сказаў, яна прымала і разважала, рабіла выводы. Што мы робім са Божым Словом? Зачастую отторгаем. Я. Не, это не мяне касается. Дазволь, найперш слово павінна крануць тваё сэрца, увайсці, і ты разважай над ім. Разважай, прымай, маліся, змагайся за моцна яно, да, ідзе змаганне за гэта слово. Перша, калі прымаеш, пачынаецца працэс. І увага, іншыя перашкоды — это нашы раны. Раны нашага сэрца, якія злы дух вельмі добра ведае. Это раны дзяцінства, это страхі, да? Это крыўды, это зайздрасці, іншыя сітуацыі жыццёвыя, якія замыкалі маё сэрца на іншых, на маці, на тату, на людзей, недавер да іншых людзей, бо хтосьці праявіў агрэсію, хтосьці здрадзіў у сяброўстве, хтосьці выкарыстаў цябе сексуальна альбо іншыя праблемы. Это раны. Раны. І это большие перашкоды, якія сатана выкарыстоўвае супраць слова. І чалавек не можа прыняць слова, яно не можа ў ім выдаваць плёны, бо ён жыве ў гэтых страхах, увесь час сатана яго гэтым палохае. Што трэба рабіць з ранамі? Ісці з ранамі да Езуса. Не да псіхатэрапеўта, а ісці з ранамі да Езуса. На кардыотэрапію. Я аддаю табе, Господи, мою рану. Я аддаю эту праблему, я аддаю непрабачэнне. Я аддаю страх, які пасяліўся ў маім сэрцы. І злы дух яго выкарыстоўвае. Людзі жывуць у панікі і кажуць: «Ойча, ведаеце, я не ведаю, что со мной происходит, но мяне паралізуе такі страх панический». Чалавеку 35 гадоў, 45 гадоў, а ён адзін на адзін не можа застацца дома, таму што яму страшна. Яго паралізуе страх, паническая атака, называют психологи, это психотерапевты. Ой, трэба шукаць каранём, адкуль гэты панический страх. У глыбіні твайго сэрца, это не психика. Злы дух выкарыстоўвае твои раны, твой страх, это может быть дзяцінства, молодости, где угодно. Это могут быть причины, глыбока скрытыя ў тваім сэрцы. Пока не знойдзеш, не раскапаеш, не даверыш Езусу, злы дух будзе выкарыстоўваць это супраць цябе. Супраць цябе. І пасеянае слово, яно не мае сабе караня. Да? А сколькі людзей, так як Езус у прыпавесці пра гэта кажа таксама, да, турботы зямныя, клопаты матэрыяльных рэчаў, там справы іншыя, да, не пазваляюць закараніцца Слову Божаму. І сатана забірае Слово. Забірае сэрца всё. І яшчэ адна перашкода. Іх маса, але не все, на ўсіх пропаведзях, на адной пропаведзі это не раскажаш. Гэта магія і акультызм. Это фішка дьявола. Хто меў дачыненне і не пакаяўся, шчыра не выракся гэтага, не адпакутаваў, не прасіў Господа аб вызваленні. Чаму мы апошнія две кардыятэрапіі ўжо працавалі над вызваленнем ад наступстваў забабоннасці, магіі і акультызму? Так сімвалічна вам коротко паспрабую растлумачыць. Калі нас пахрысцілі, наша сэрца прыняло дар Духа. У дзяцінстве, ой, сёння як нашы маленькія дзеткі, да, вось яны распачнуць гэты працэс, Дух Святы сыдзе на іх падчас хросту, і пачынаецца працэс гэтага зёрнышка Божай любові. Пойдзе працэс узрастання. Ад бацькоў залежыць, насколькі ён далей, гэты працэс, будзе ісці ў добрым кірунку. У нас жа масава нас з дзяцінства, замест таго, каб вадзіць в касцёл, выхоўваць, любіць і так далее. Малейшыя праблемы ў дзіцяці, плач, там колікі, не ведаю, не разбяруцца до конца, да бабкі. Да бабкі. Бабка пашэпча, памоліцца, вытра подалам, еще там что-то помахает туда-сюда. Здесь дзіцятка успокоилась и так далее. Вы разумееце, что происходит на духовном уровне? Блокируется дзейнасць Духа Святого. Магия – это идолопоклонство, это грех идолопоклонства. И душа дзіцяці пачынае, да, быть под влиянием злого духа, духа магии. Один раз, другі, трэці, пяты, дзясяты, и пошло это по конвейеру. Якіх гісторый я наслухаўшыся як экзарцыст. Фу-ху-ху. Да? І потым чалавек расце ў такой, развіваецца, там ходзіць у школу и так далее. Потом пачынаюцца атаки, лень, в касцёл чалавек не хоча хадзіць, духоўнай патрэбнасці ніякой не мае, маліцца ён не хоча, ў храм Божы хадзіць не хоча, бунтуецца з бацькамі и так далее. Да? Розныя ёсць прычыны. Библию открыть, он что он там? Я, ну, Библию ничего не понимаю. Ну, Библию ничего не понимаю. Там глухомань. Все, полная тьма. Что происходит? Сердце, душа человека, да, и она как под колпаком магическим находится. Это магический колпак. Ну, так символично кажучы. Там постоянно дух кружыць. Не? І он часамі адступае, як мы прыбліжаемся да Господа, але хуценька вяртаецца на сваё месца. Пакуль не будзе канкрэтнае пакаянне, вырачэнне і прыняцце Божай любові. Не? Як ты будзеш супрацоўнічаць з Духам Святым? Там многія людзі, яны нават не чуюць Слова Божае ў касцёле. Як только пачынаецца літургія слова, начинается: ой, зевают, дремят потом, да? Или начинают думать, что там у меня дома сегодня по планах, какой обед, или что мы вечером будем делать сегодня, да? Он отвлекается. Духи пачынаюць круціць им в голове, никакой концентрации над Словом Божьим. Вот так работает дух магии, как вы разумелі. Поэтому абсолютно, я сегодня раніцай пытался, говорю: «Парафіяне, поднимите руку, кто удзельнічае у кардыятэрапіі з Езусам». Ну, там подняла, может, 20-30 асобаў. Да? Кажу: «Не буду рабіць вам брыдка, калі запытаўся б у вас, хто ў свой час ад савецкіх времен посетил далмана альбо піў ягоную вадзічку». Рук было бы лес. Не? Я это не в осуждение говорю, а у Божую критику. Мы все находились и знаходимся еще во многим проценте под колпаком магии и чараўніцтва. И таму у нас вера абыякавая. У нас няма супрацоўніцтва жывым з Господом. Да? Мы такие ходим под колпаком отуманенные, такие, знаете, там. Там сказали, там что-то это, там и так далее. А, там что-то случилось. А где там к некой бабке съездить? Куда там почаровать, да? Чтобы полегчало? Ойченька, так ж помогая, все хорошо. Конечно. А ты под колпаком будешь находиться у дьявола. І Слова Божае не закараніцца ў табе. А ўжо пра плёны, пра якія плёны, калі яно не закаранілася? Поэтому, мои дорогие браты и сестры, праца над сэрцам, да, праца над сэрцам, над глебай, это фундаментальная для того, каб Слово Божие выдавало адпаведны плён. Хто ў целе сеяць, пажне цялеснае, хто духоўна сеяць, не духоўнае. Амен.